Чаго і каму нагаварыў Лукашенко? Як жыве сястра міністра замежных спраў, а таксама колькі ў Беларусі засталося пенсіянераў і што для іх прыдумалі беларускія чыноўнікі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко прызначыў на новыя пасады больш за 1,5 дзясяткі чыноўнікаў, памяняўшы кіраўнікоў у 10 раёнах Беларусі і адным абласным цэнтры. Віцебск атрымаў новага мэра, якім стаў мясцовы чыноўнік Аляксей Героеў. Акрамя таго, новыя дырэктары цяпер з'явіліся ў мінскага трактарнага завода і Белэнерга. Дарэчы, новы кіраўнік МТЗ адразу паабяцаў праз пару гадоў выпусціць беларускі беспілотны трактар. Але ж самае вогненнае тут не столькі тыя кадравыя перастаноўкі, колькі выступ Лукашэнкі. Напрыклад, ён чамусьці лічыць гэтых чыноўнікаў штурмавікамі. А вы основа вертикали власти. Вы непосредственно на фронте, вы в штурмовых отрядах, если говорить вот в военных действиях, вы впереди, вы лицом к лицу с людьми. Праўда, тут логіка крыху падвяла Лукашэнку, бо калі чыноўнікі гэта штурмавікі на фронте, то хто тады іх ворагі? Хіба беларускі народ? Таксама Лукашенко супярэчыць сам сабе, бо адначасова расказвае пра поўны давер людзей і тут жа заклікае чыноўнікаў гэтых людзей не баяцца і абяцае прорвацца. Куды ён хоча прорвацца, інфармацыі, на жаль, няма. Это самое главное. Вы в своей стране никого не должны бояться, у вас не должно быть никакого сомнения, что мы не просто прорвемся, мы сделаем все то, что должны сделать. Люди нам верят, доверяют, и мы не должны обмануть их ожидания. Лукашенко разумее і тое, што многія дробныя чыноўнікі цяпер робяць нечаканы выбар. Лепш ціха пасядзець, чым быць актыўным удзельнікам рэпрэсій і фальсифікацый, хай і за большую зарплату. Я хочу вас поблагодарить, что в результате долгих собеседований, проверок вы согласились на эти должности, потому что время непростое. Что там греха таить? Среди нашего брата есть много людей, которые хотели бы где-то тихонько отсидеться в это время, а дальше как Бог даст. Але далей весялей. Напрыклад, Лукашенко чамусьці пачаў запэўніваць прысутных, што ўсё, што ім расказваюць па БТ, гэта чыстая праўда. Поймите, там неправды или как-то пропаганды, я категорически против таких оценок, 0,01%. Все остальное правда, нам ничего не надо сочинять, нам не надо ничего натаскивать. У нас достаточно фактов для того, чтобы подтвердить свою правоту. Поэтому то, что вы видите от журналистов на наших ведущих телевизионных каналах, прессе, в интернете, все оно так и есть. Таксама прагучала шкадаванне, што вартыя чыстак беларусы паспелі выехаць з краіны. Электоральная кампания всегда фронт, это всегда поле боя. Не думайте, что мы тут, как некоторые, мы тут зачистили все. Просто все. Сбежали, кого надо было чистить. Но это их право выбора, пусть сбежали, так сбежали. Но расслабляться не надо думать, что все будет хорошо. Ну а затым пачалося традыцыйнае запалохванне. Амерыканцы, паўстанне, уварванне і Лукашенко, які адным вокам сочыць за зборам ураджая, а другім пільнуе бяспеку Беларусі. Мы видим от американцев, что они просто болтают языком, они полностью проигрывают повестку международную и внутреннюю нашим журналистам. Полностью. Поэтому им сказали: ребята, болтовня это хорошо, продолжайте, на это деньги вот столько, а все остальное на более эффективную борьбу. На вооруженное восстание, ворваться на территорию, как-то в Курской области украинцы сделали, захват части территорий, дестабилизация обстановки в стране. Поэтому мне приходится наряду с уборкой урожая и другими экономическими проблемами уделять большое внимание обороноспособности нашей страны. Чыноўнікі прагаварыліся і выпадкова агучылі сакрэтныя лічбы, а канкрэтней сказалі, колькі ў Беларусі пенсіянераў. І гэта вельмі важна, бо пасля ковіду ўлады засакрэцілі гэтыя лічбы, таму што менавіта пажылыя людзі былі галоўнымі ахвярамі хваробы, якую ўпарта не прызнаваў Лукашенко. І каб не бянтэжыць народ, Белстат з 21 года проста перастаў публікаваць гэтыя даныя, а таксама даныя пра смяротнасць і працягласць жыцця. Але ж цяпер намесніца міністра працы Марына Артеменка заявіла, што кожны 5
пенсіянер сёння працягвае працаваць і назвала лічбу ў 445 тысяч чалавек, дадаўшы, што гэта складае 21,5% ад агульнай колькасці. Такім чынам, можна падлічыць, што агулам у Беларусі цяпер засталося 2 мільёны 70 тысяч пенсіянераў. Для параўнання, ў 2020 годзе беларусаў на пенсіі было 2 мільёны 480 тысяч. І вось пра што кажуць гэтыя лічбы, сачыце уважліва. Да 2016 года колькасць пенсіянераў у Беларусі расла. Пасля 16-го пачала скарачацца, але павольна, прыкладна на 30 тысяч чалавек у год, бо на гэта ўплывала павышэнне пенсійнага ўзросту. Але пасля пандэміі лічбы папаўзлі ўніз вельмі і вельмі імкліва, таму іх у выніку і засакрэцілі. І калі параўнаць 20 і 24 год, то мы бачым, што пенсіянераў стала менш на 400 тысяч чалавек. І гэта ўжо не мінус 30 тысяч у год, а мінус 100 тысяч, а можа і больш, бо 24 год яшчэ не скончыўся. То бок, колькасць беларусаў на пенсіі скарачаецца ў 3 разы хутчэй за ранейшую норму. Ну і ў працяг тэмы пра пенсіянераў. Улады падрыхтавалі чарговыя пенсійныя змены. Іх ужо ухваліў Савет Рэспублікі. Застаўся толькі подпіс Лукашэнкі. Сутнасць у тым, што гэта законапраект, які тычыцца пенсіі ваеннаслужачых, работнікаў органаў унутраных спраў, следчых і іншых сілавікоў. Цяпер, калі былы сілавік выехаў жыць у краіну, якую лукашэнкаўцы лічаць недружалюбнай, яго проста пазбавяць беларускай пенсіі. Недружалюбныя краіны гэта ўсе краіны Еўрасаюза, плюс яшчэ шэраг дзяржаў. США, Канада, Швейцария, Великобритания, ну и, конечно, Украина. Карацей, у гэтым спісе амаль усе краіны, якія не падтрымліваюць вайну і лічаць Лукашэнку дыктатарам. Неверагодная сястра беларускага міністра замежных спраў. І неверагодная тут, скажам так, не тое, каб камплімент. Дзіўная эвалюцыя адбылася з Дар'яй Рыжанковай. Яе брат Максім Рыжанкоў зусім нядаўна быў прызначаны Лукашэнкам на пасаду міністра замежных спраў Беларусі. Дык вось, яшчэ ў 2009 годзе Дар'я Рыжанкова выйшла замуж і пераехала ва Францыю. Там жанчына, якая мела беларускую эканамічную адукацыю, адвучылася па біялагічнай спецыяльнасці, па якой пасля і працавала. А затым у імігранткі з Беларусі здарыўся радыкальны прыступ любові да Расіі, які з часам не толькі не прайшоў, а яшчэ нават і ўзмацніўся. Цяпер у інтэрв'ю Дар'я Рыжанкова расказвае, што цікавіцца геапалітыкай, не бачыць розніцы паміж Беларусю і Расіяй і ўспрымае іх як адзіны рускі свет. У лістападзе 22 года, то бок ужо пасля пачатку поўнамаштабнай вайны, Рыжанкова нават атрымала расійскае грамадзянства і кажа, што сваю прафесійную будучыню яна звязвае толькі з Расіяй. Але тут ёсць адзін вельмі і вельмі цікавы нюанс. Калі вы раптам падумалі, што яна перабралася ў Новасібірск, Пецярбург альбо хаця б у Маскву, то нічога падобнага. Дар'я працягвае любіць Расію з вельмі зручнай адлегласці і па-ранейшаму жыве ў Ніцы, на лазурным беразе Францыі. Падобна, што ковід зноў вяртаецца ў Беларусь. На дадзены момант назіраецца ўспышка пнеўманій. У бальніцах вельмі шмат пацыентаў, што вельмі не характэрна для гэтага перыяду. Па словах медыкаў, пік пачаўся ў жніўні, прычым тэсты далёка не заўсёды вызначаюць, што ў чалавека менавіта ковід, але па ўсіх сімптомах відаць, што гэта менавіта ён. Вірулентнасць новых штамаў вельмі высокая, то бок нярэдка ў сем'ях хварэюць адразу па некалькі чалавек. Але ёсць і пазітыўны момант. Хай колькасць захворванняў з пнеўманіяй і вялікая, але дактары адзначаюць, што смяротнасць, на шчасце, ад цяперашніх штамаў нізкая, і хвароба пераносіцца прыкладна як грып. Як не дзіўна, рост захворванняў на ковід пацвярджаюць і на афіцыйным узроўні і нагадваюць пра вакцынацыю. Дарэчы, сітуацыя ў Беларусі не унікальная. Рост захварэлых на ковід назіраюць па ўсім рэгіёне. Напрыклад, тое самае адбываецца і ў Польшчы, і ў Літве. Новыя факты з'явіліся пра шакуючую гісторыю ў Магілёве, дзе мясцовы жыхар Александр Кандрычын пры затрыманні параніў нажом 2 сілавікоў з Губазіка. Цяпер міліцыя паведаміла, што затрымала сябра і былога калегу Кандрычына, якому 64 гады. Па словах сілавікоў, у яго таксама знайшлі зброю і рэчыва для выбухоўкі. У выніку на гэтага сябра таксама завялі крыміналку. Цяпер яму пагражае да 7 гадоў за незаконны абарот агнястрэльнай зброі. А таксама сілавікі паказалі частку допыта мужчыны, дзе ён рассказывая про Кандрычына. Ну а вас не смутил вопрос, зачем человеку граната? Зачем он тебе? Ну так вот, да. И все. Что ему душу буду лезть? А какие у него политические взгляды и отношения к действующей власти в Республике Беларусь? Негативные.
Дзікая гісторыя адбылася на Гродзеншчыне. Там у засыпаным калодзежы знайшлі цела чалавека. Аказалася, што гэта мужчына, які знік яшчэ ў сакавіку, і цяпер высветлілася, што гэта быў не няшчасны выпадак, а забойства. Неўзабаве затрымалі і падазраванага. Па версіі сілавікоў, мужчына выпіваў сябрам, пасля яны пасварыліся і гаспадар задушыў свайго госця. Пасля, каб схаваць сляды, зламыснік на садовай тачцы адвёз цела ахвяры за паўкіламетра ад месца здарэння, скінуў у сухі калодзеж і закідаў будаўнічым смеццем, а тачку пасля утапіў у вадаёме. Цяпер затрыманага чакае суд і працяглы тэрмін у калоніі. Сёння ўначы ў Беларусь зноў заляталі расійскія дроны-шахеды. Гэтым разам ажно 4 штукі. Прычым адзін з іх трапіў у нашу паветраную прастору не з боку Украіны, а з боку Расіі. Затым канкрэтна гэты беспілотнік рухаўся ў напрамку Гомеля, але што з ім было далей, невядома. Вайскоўцы Лукашэнкі таксама зафіксавалі гэтых страшных гасцей. На працягу ўсёй ночы ў небе над паўднёвым усходам Беларусі дзяжурылі 2 самалёты-знішчальнікі. Першы з іх падняўся з аэрадрома ў Баранавічах каля паловы на першую ночы, а другі каля 3 гадзіны. Прапаганда адпраўляецца ў перадвыбарчы час. Нявестка Лукашэнкі і яго прэс-сакратарка расказалі, як пройдзе марафон адзінства. Нагадаем, што жонка сярэдняга сына Лукашэнкі Дмітрыя, вядомая як Ганна Сялук, цяпер адказвае за маштабную агітацыйную кампанію ў падтрымку свайго свёкра. І цяпер разам з Наталій Эйсмант яны правялі прэс-канферэнцыю на тэму старта гэтага марафона адзінства. Адметна, што раней нявестка Лукашэнкі рэдка з'яўлялася ў публічнай прасторы, а калі недзе і мільгала, то пад псеўданімам Сялук. Але цяпер усё змянілася, і ў прапагандзе яна свеціцца ўсё часцей. Прычым адметна, што ўжо не як Ганна Сялук, а пад сапраўдным прозвішчам, як Ганна Лукашенка. Дык вось падобна, што на агітацыю за Лукашэнку сёлета закладзеныя вельмі вялікія грошы. Як абяцаюць Ганна Лукашенка і Наталія Эйсмант, гэты марафон у выглядзе канцэртаў і лакальных мерапрыемстваў даедзе ў кожны рэгіён краіны. Прычым, як правіла, гэта будзе двухдзённая праграма, але ўсе канцэрты будуць бясплатнымі. Фінал у выглядзе гала-канцэрта, нагадаем, запланаваны на 24 лютага 25 года ў Мінску. Улады разлічваюць, што гэта будзе пафаснае святкаванне Лукашэнкам сваёй перамогі на выбарах. Дрэнныя навіны з'явіліся пра яшчэ аднаго вядомага палітвязня, літаратуразнаўцу і палітолага Аляксандра Фядуту, якога асудзілі на 10 гадоў нібыта за змову з мэтай захопу ўлады. Цяпер былы вязень магілёўскай калоніі нумар 15, дзе сядзіць Фядута, расказаў нерадасныя падрабязнасці пра яго. Напрыклад, зняволеным забаронена кантактаваць з Фядутам, таму большасць часу ён сядзіць у курылцы адзін. Калі нехта завядзе размову, то гэта скончыцца для зняволенага адпраўкай у карцар. Акрамя таго, Фядута мае вялікія праблемы са здароўем, гэта ціск і сэрца. Праз гэта яго часам нават вызваляюць ад працы. Акрамя таго, за час у калоніі палітолаг, які заўсёды вылучаўся целаскладам, схуднеў ажно на 30 кілаграмаў. Незвычайную кантрабанду знайшлі ў аўтобусе, які ехаў з Польшчы ў Беларусь. Там знайшлі 19 каралеўскіх пітонаў. Кіроўца схаваў пітонаў у спецыяльным тайніку ў прыступках аўтобуса, а на мяжы заявіў, што вязе толькі асабістыя рэчы. Але мытнікаў у яго словах нешта засцярожыла. Яны адправілі аўтобус на дадатковы кантроль, але знайшлі тайнік не з цыгарэтамі ці грашыма, а акуратна упакаваныя пластыкавыя скрыні з экзатычнымі змеямі. У выніку жывы груз канфіскавалі і адправілі ў мінскі заапарк, дзе спецыялісты з радасцю прынялі ўсіх рэптылій. Вось такія навіны чацвярга. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.